У храмах праходзяць святочныя богаслужэнні. Вернікі ўзгадваюць евангельскую гісторыю, паводле якой Ісус Хрыстос прыняў хрышчэнне ў рацэ Іардан. Для вернікаў вялікае свята – нагода задумацца аб вечным. І нават тыя, хто не мае магчымасці адстаяць усю службу, імкнуцца завітаць у храм хаця б на некалькі хвілін. Я, допустим, хожу в церковь, хожу всегда на крещение, Пасха – это самые огромные праздники. Я люблю исповедоваться, подходить. Есть грехи, мы совершаем грехи. Мы грешим, мы не безгрешны. И кому высказаться? А сюда приходишь и получаешь то, от чего не получишь нигде. У храмах 18 і 19 студзеня адбываецца чын асвячэння вады. Увогуле ж у гэтае свята любая вада лічыцца цудадзейнай. Многія традыцыйна на вадохрышчы накіроўваюцца на вадаёмы, каб акунуцца. Праўда, на гэты раз на большай частцы тэрыторыі Брэсцкай вобласці такія купанні, калі і пройдуць, то без царкоўнага благаславення. Нечаканую заяву напярэдадні свята зрабіла Брэсцкая епархія. Насуперак традыцыям так званыя ардані яе святары асвяшчаць не будуць. В наше время мы, к большому сожалению, замечаем, что для многих людей вот этот чин, который существует в православной церкви, он утрачивает религиозное значение. И к большинству людей мы, конечно же, обращаемся с тем призывом, что не стоит относиться к крещенским купаниям как к некому главному священнодействию, которое мы должны совершить на сам праздник Крещения Господня. Это всего лишь один церковный обряд, который не играет главного значения. И, конечно же, мы свидетельствуем то, что многие люди с суеверием относятся даже к этому обряду. Вада ў палонцы не змывае грахоў, кажуць прадстаўнікі Брэсцкай епархіі. На іх думку, варта не засяроджвацца на купанні, а наведваць у святочныя дні літургію, спавядацца і прачышчацца. У іншых праваслаўных епархіях традыцыю, аднак, працягнулі. Вось, да прыкладу, што адбываецца ў Пінску. Как вода омывает нас от грязи телесной, так вот и крещение мы принимаем с вами, омывает от греха, духовного греха. А сама традиция, этот обряд, это славянский обряд, когда идут на реку, на воды, естественные воды, и окунаются. Это не традиция православной церкви, это уже просто такой народный обычай. Традиция наша славянская и очищение тела, очищение души, и укрепление духа, очищение тела. И дай Бог, чтобы вот та благодать, с которой мы вышли из Святой Иордании, нашей Беларуси, сохранялась с нами как можно дольше. Спаси, Господи, вас. Каб папярэдзіць эксцэсы, побач з палонкамі вартавальнікі. Купацца на вадохрышчы ці не – асабістая справа кожнага. Брашчанін Александр Кабанаў даўно займаецца зімовым плаваннем і жадаючым пагрузіцца ў палонку раіць тройчы падумаць. Прежде чем пойти пробовать окунать, надо 5 раз подумать. Во-первых, надо ли это тебе? Во-вторых, готов ли ты к этому? Калі цела да холаду не прывыкла, то да экстрэмальнага пагружэння яго трэба рыхтаваць. Прымаць кантрастны душ на працягу як мінімум тыдня, раіць вопытныя маржы. Зрэшты, галоўнае ў гэты дзень зусім не акунанне, а духоўны настрой.